Сябры, прийшов на ямку, якою я лічу галаўнёва-акунёвай, а у мяне адразу шчупак узяўся. І добры зноў шчупак. Да што ж такое-то? Нідзе ад гэтых шчупакоў не дзецца. Ой, які шчупак. О, што вырабляе. Як буду яго я зараз браць, пагляжу. О! На першым закідзе адразу. У п'яўках шчупакі стаяць, але дзяўбуць. Так, мо яго падхватнік узяць, ён у мяне з сабой тут ёсць. Хаця тут, дарэчы, і спусціцца можна добра. Так, паздымаю п'явак з гэтага шчупака. Цяперка нават не ведаю, ці лавіць тут яшчэ. Трэба ісці хутчэй за ўсё у іншае месца. Так, достану прынаду. О, он хоць маленькі гаплік, але глядзіце, як добра засекся. Так, шчупак, дзякуй. Ну такі кілаграма 2 где-то щупак наш. О! Нема ні часу, ні жадання його узважувати. О, як поплив шпарка. Нічого собі. Добрий. Зновку я усіх щиро вітаю і одразу хочу подякувати за тыя шматлікія добрыя каментары, што вы пакінулі да апошняга відэо. Мне вельмі прыемна, што яно вам спадабалася, што вы цікавіцеся тым, што я раблю, што шануеце родную мову. А на жаль, сапсавалася ў нас надвор'е, былі маразы до 9 градусаў, ветер моцны, такі быў вятрэц, што нават тое-сёе паламаў у нас на падворку. Але вось сёння першы такі сонечны і больш-менш цёплы дзень, амаль што за тыдзень. І я дома не ўтрымаўся, выключыў кампутер і пашыбаваў на рэчку. Ужо я думаю, гадзін 10-5, але ўсё-такі хачу яшчэ трошкі з рэчкай павітацца, паглядзець, што змянілася за гэты час. Ну цягне мяне рэчка, так што нічога не магу з сабою зрабіць. Пройдуся прынадай, некалькімі тут рознымі праводкамі. Паглядзім, што тут робіцца. Мо галавач актывізаваўся, усё цешу. Надзею злавіць яго не ў цёплы сезон. Зноўку цешу надзею, бо злавіў ужо быў аднаго ўзімку. Мо акунь где-то на ямцы стаіць. Ну пакуль, як здаецца, нічога не чуваць, нічога не відно. Ну, я уже такі разбэшчаны першымі закідамі, што калі рыба ёсць, дык адразу. Мабыць, уже той час прыйшоў такі прыдатны, спрыяльны. І цяперака трэба будзе трошкі пастаяць перад тым, як дзяўбун атрымаць. Калі ўвогуле атрымаць. Бачыце, 2 праводкі злавіў, зрабіў і нічога. І ўжо ўсё, ўжо нешта не тое. Такі быў добры пачатак вясны, што ўжо прывык к хуткім дзяўбунам. Да, мабыць, уже памянялася нешта у рэчцы. О, ёсць дзяўбун. О, здаецца, хто там у нас? Не ведаю, хто. Зараз паглядзім. Ой, як рвецца. Якая цікавая рыба. О, бачыце, размаўляў, увесь час размаўляў, што з вами тут быў. І нарэшце атрымаўся ж такі дзяўбун. А я вам хочу сказаць,
что это и не окунь, и не щупак, мабуть. Это... О! Ничего себе! Глядите! Это головач, мабуть. Вот только сказал, что хочу зловить головача, и я его... Не, ще не зловил. Я ще не взял я головача. Ось это да. Речка. Як радує речка все ж таки весною добрими дзьобунами. О, бачите, який головач. Ай! Пригожусь. Так, у меня нема подхватника. Я думаю, что я его рукой возьму, да. Взял рукой. То погляди, какой я зловил. Топа! Куди ти утікаєш? Хто поспужався? Хто поспужався? Ось, обри, бачите? Какая непредказальная речка весной. То ловишь окуня. Ой, тишей ты, трапляются шупаки. То только подумаешь про головача, як одразу головач трапився. Стой, ты, головне, не упади мне туди, у траву ганую. О! Вот что наробилося. А як это його тепер сфотографувати добре, каб сюди у траву эту не вимазать. Ой, не вимурзать. Ну як-то поспробую зараз, почекайте трохи. Головачик почекай трошки. А во, бачите, принадка. О, як добре. Засекся добре, він би не сышов ніколи. Ось гэта да, ось гэта подарунок от речки. Ось, обри, похвалюся ось таким трофеем. Хутенько вам його покажу і пойду відпускати. Ох, это вельми коштовная для меня рыба, не хочется її занадто мучить. Вот такий його пригожун головень, ті, як у нас зовут, головач. Не буду я навіть узважувати його, достану принаду. Я думаю, на хутенько достанется. О! Ось, той самий рачок, якого ви вже бачили в моїх роликах. І вот такий головачик. Все, пішов я його відпускати. Тиши, головач, почекай. Ай, уже и поплыл. На вот, и не развітався. Хутенько поплыл. И ось бачите, сябры, не дарма я различивал на некий адметный, особливый подарунок от Соковицкой сподарыні речки. И ось он пришел до меня у вигляді ось такого пригожого головача, злов якого ви тільки що побачили. Ай, великий дякуй сподарыні речці, великий дякуй водянику. А я пішов до топіка, бо він спужався таким моїм емоціям і куди-то збіг. І ми ще з ним разом пошпацируємо по речці. Ось таким високовицьким, хоч і криху ветраним, але добрим таким ось деньком. Все, побіг. Не стихає у нас досить моцний такий вятриска. Вже маль 6 годин вечора, і він все дьме і дьме. Тому знайшов ось такий притульний куточок, де можна від ветру сховатися і порозмовляти. І добрі трапні закиди зробити. Ось ще поспробую тут во. Такої вимістіння тут коля тріснягу. З одного боку тут такий високий трісньог. З моєго берега трошки і завала є. Такі карчашки. Воді і боднячок у воді лежить. До речі, тупика не знайшов. Десь побіг зайцов шукати. Уже хлопець великий. 14 годов буде хутко улетку. В принципе, і місцини я добре ведаю. Думаю, йому нікуди далеко не утече. Зараз половлю ще тут і буду до машини вертатися. Він там уже і чекати буде. Ой, топа знайшовся, холера. Де ти там? Де ти був? Вон, аж закихкався весь. Шукав зайцов, тімене. Так ти побач ходи, не утікай, то потім будемо шукати.
одного. От, я ще трохи покидаю тут, почекай. Ну, мне тільки засталося проверить, ці ховається хтось ось під гэтым таким невеличким хмызняком. І все. Можна спокійно сиходити. Коли не дзьобне, значить нікого нема. Да, там сапраўды некая карчаха ще лежить. Ну, кропка добрая, як до мяне. Але ж у рыбы той свае некие меркаванні. Може настроению быць, не ў гуморы. Так, поставлю яшчэ больш вялікі памер. Паспрабую. Трохи такі цяжэйшы. Мой аху лепш заўважыць. А так таксама ось гэты у мяне рачок. Які быў, опа, зачапіў там якую травіну ззаду. О, штосьці было. Такі нейкі цікавы. Дзяўбун быў мягкі такі. Зноў такі невядома, хто гэта мог быць. Ну, вельмі было падобна на дзяўбун. Дзесьці там. Зараз паспрабую яшчэ так павольна правесці раўнамерачкай. О! Ёсць! Ай! Што ты крычыш? Ёсць, халера! Ёсць будзе, калі выцягнеш. Бачыце, хтосьці стаіць там усё ж такі. Ось такі воблер вырашыў паспрабаваць. Невялічкі, любая рыба можа на яго клюнуць. О, такі прыгажун. Як ён іграе. О, добра іграе. От якраз туди его на плиткаводзе хочу кинуть і на ямку буду стягивать. Так, все, поглядел, каб не зачепить ничего. Ну да. Ну, как бы так вот на плиткаводзе то больше-меньше, а так-то не. Все. О, ёсць нешта. Глядите, штосьці зловил. Что я зловил? О, окуня зловил. Глядите. Не хотел гэты окунь браться на гумовые прынады, а взяўся вон на такі воблер. Зложил сегодня скрынку с воблерами и думаю, паспрабую так для цікавости покидать его вынік. О, якая живая. У сёлетнім сакавіку рэчка. На розные прынады трапляются розные рыбы. Мог это окуні у мяне і дзяўблі на гуму, але не давалі рады. Бо гума скача хутка, а воблер гэны ідзе досыць павольна. Але не ляціць, правда, туды, куды трэба. Але ж цікава. Все, сябры, будем рухаться далей. Может, ще что поспею заснять, да вам показать. И где ты тут поспеешь порыбалить усюды, где запланировал, коли во, глядите, какие эти колоски. Вон козули стоять с белыми попками. Тут переезжал с одного места на другое и спынился трошки поназирать за козулями. Ой, играются там. Некие козулины гульни у их там. Ой, як цікаво весною. Ні одной риболовлей можна займатися. Ще фотополюванням.
О, о. Так, мабуть, знов некого шупака зачепив. Збігав тут проверить одну ямку, где уже сдымал сёлета. И на ту ж малую принаду вон некая рыбина. Что это там, слухайте, это сдается не щупак. А не щупак. Щупак! И добрый щупак. Стараюсь все ж таки новые местины проверять, але глядите. Щупака от такого доброго я ще зачепив. Ой! Кольки ж мне уже подарунка одрежки тут. Ну-ка, ну-ка, щупачок, иди уже. Худенько. О! Так тоже такие не кепские. Ничего, щупак. Ой, килограмма 2,5. Ось гэта щупачина. Ой, так, і мабуть знову я засняв дзяўбун. Сябры, я хвалююся. Бо справа ў тым, што я адразу не разгледзеў, то злавіў я таго самага шчупака, якога выцягнуў прыкладна ў гэтым жа месцы роўна 10 дзён таму. Глядзіце, ось такая ў яго тут плямбачка, вот такая ранка. Я яго спачатку другим боком браў і не заўважыў, што гэта той самы шчупак. Слухайце, ён прыплыў зноў прывітацца са мною, падзякаваў за тое, што я яго адпусціў чарговым другим па ліку добрым дзяўбуном. Во, вот такі прыгажун шчупак. Ой, і так я ім заўсёды удзячны. А тады, калі яны клююць паўторна і тым самым паказваюць, што я ўсё правільна раблю і што яны добра пачуваюцца пасля таго, як я адпускаю, дык мне увогуле вельмі прыемна і радасна. Всё, пайшоў яго адпускаць у другі раз гэтага шчупака. Цікава, што у першы раз ён мне здаўся больш таким тлустым. Ну ён тады, дарэчы, і быў больш тлусты. Вось, мабыць, больш там нейкіх з'еў плотак типа ляшчоў з гусцёркамі. Ну дакладна, кілаграма 2,5 будзе мокрых уболей. Все, павалюхаў хвастом і пайшоў у сваё месца. До побачення, шчупак, мы ще калі побачимся. Давай. Ось працірабіўся праз хмызняк і бабравіны. Вон такі цыпель, як у нас завуць. І паспрабую абкідаць яшчэ да сутоні вось гэтую ямку. На гэтай бухтачке мы улетку з Людай з лодкі добра акунёў лавілі. О, ёсць нешта. Ай! Сышла рыбіна, сябры. Зноў жа, ось на гэтага рачка, пакуль я не мяняю колер, одна і тая ж расфарбоўка у мяне стаіць, бо часу мала, а на яе у мяне звычайна па каламутнай вадзе вясновай, лепш за ўсё дзяўбе. Усялякія назвы у гэтага колеру, звычайна лох яго называюць, хтосьці фіялет, а у мяне ён сліва здаецца. Вось бачыце, які добры колер. Вон уже сколько дзяўбуноў было. Думаў, мо атрымаецца ще вам рыбу показать. У мяне ў гэты раз
больш моцная вудзільна. Модель тая ж, Lucky John Басара, але тады я ловіў спінінгам до 7 граммов, Басара мікроджиг, а зараз у мяне 12, але гэта не таму, што я тут разлічваю на некую вялізную рыбіну. Просто у мінулую вандроўку у нас здарылася такая неспадзяванка. Зламалі мы дверкой от машины той спиннинг, я взял другі. А колено гэтае верхняе ўжо я заказал. Павінен сябар мне его привезти з Менску. Вот мне некое прачуванне, что некая цікавая добрая рыба тут стаіць, але бачыце, зловіць яе не атрымоўваецца. Зараз. О, есть! Ой, хотел. О, зноў нешта цікавае. Стойте, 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 стойте. Давайте глядеть хутчэй, кто там. Ай, щупак. Щупак мне уже не цікаво. Ой. Я уже, мабуть, якогось язя чекаю, там, ці жироха. Шупаку уже не здзіўляюся. Вот такі невялічкі шупак, усё ж таки дзяўбуном порадаваў у гэтай мясціне. А я ж кажу, што некае мне было адчуванне, што тут штосьці хтосьці тут жыве. Ай, глядзіце, вырашыў разом з маім гэтым прынадам уплысці. Не, спачатку ты яго выплюнь. Цяпер плыві сам, а прынаду я пачаплю назад і яшчэ кіну пару разоў. Ну вось, нешта атрымалася. Уже стаміўся нешта распавядаць. Скакаць тут по наваколлю па рэчцы. Таму просто раблю проводку. Может, дзёбне. Ай, и не дзёбне, все равно добра. Вось змяніў спінінг на кніжку, бо хачу скончыць відэа вершам, які, мне здаецца, добра адпавядае і маім уласным адчуванням і настрою гэтай рачной вандроўкі. Геннадзь Бураўкін. Я не знаю, удаўся у каго я такі, цягне дзіўная сіла мяне да ракі. Цэлы дзень у прадоннях крынічных віроў бачу гульні язёў, чуйны сон шчупакоў. Я не знаю, удаўся у каго я такі, цягнуць нібы магнітам мяне саснякі. Я гатоў слухаць там ад зары да зары перашэпты вершалін густых угары, слухаць дзятла працоўны паспешлівы стук, чуць як проста з-пад ног сыраежкі растуць. Я адчуў, што і я не чужы на зямлі, што гараць на далонях маіх мазалі. Да хмурынак пярын у паўдзённы блакіт свае звонкія песні знялі жа ў рукі. Чую, гліцу і мох прабіваюць грыбы. Каб не быў чалавекам, я б жаўранкам быў. І спяваў бы не стомней за ўсіх і званчэй. Каб рабілася людзям ад песні лягчэй. Каб шпарчэй узнімаліся ўвысь саснякі. Каб вяліся ў вірлівай рацэ шчупакі. Я не знаю, удаўся у каго я такі. Ух ты, ёсть. Я не ведаю, хто гэта. Па адчуваннях зноў шчупак. О, нормальный шчупак. Не, да, шчупак. Опа.
Во, сябры, глядите. Шчупаки ў рацэ водзяцца. Я ім вельмі ўдзячны, што яны ў мяне дзяўбуць. За гэта я іх адпускаю обратно ў раку. І тое самае раю рабіць вам. І тады яны будуць і вас цешуць заўсёды сваёй увагай і сваімі вясёлымі, жвавымі дзяўбунамі. Каб вяліся ў вірлівай рацэ шчупакі.